13 стагоддзе становіцца часам выпрабаванняў для беларускіх земляў. Адразу з двух бакоў паўстаюць сур'ёзныя ваенныя пагрозы. З поўдня падступаюць незлічоныя войскі Залатой Арды, а на захадзе всё большую моц набіраюць рыцары-крыжаносцы. Першыя нямецкія місіянеры ступілі на полацкую зямлю у 1184 годзе. Яны высадзіліся на берагу вусці ракі Двіна і папрасілі ў князя Валодшы дазвол на хрышчэнне залежных ад полацка плямёнаў ліваў. Валодша згадзіўся, і лацінская місія на беларускіх землях пачалася ў поўным паразуменнем з полацкам. У 1201 годзе біскуп Альберт закладае в вусці Двіны крэпасць Рыгу. Ён пачынае актыўна вербаваць пілігрымаў з Нямецчыны. Нягледзячы на мірныя ўзаемныя стасункі, інтарэсы Полацка і Рыгі на прыбалтыйскіх землях пачынаюць сутыкацца. Крыжаносцы, рыцары заходняй Еўропы, удзельнікі ваенных паходаў дзеля хрысціянізацыі язычнікаў. Назва крыжаносец з'явілася ад таго, што рыцары нашывалі сябе на вопратку крыжы. Падпарадкаваўшы племёны ліваў ды ладгалаў, рыцары ўзяліся за хрышчэнне эстаў. Калі тыя папрасілі заступніцтва Валодшы, полацкі князь згадзіўся. Прычынай гэтага магло стаць і тое, што біскуп Альберт перастаў перадаваць полацку даніну заліваў. У 1216 годзе полацкі князь збірае вялікае войска. Усё ўжо было падрыхтавана для паходу, калі здарылася нечаканае. Толькі ўзышоўшы на карабель, Валодша нечакана памірае. Гісторыкі мяркуюць, што ён быў атручаны. Найбліжэйшым да Рыгі полацкім умацаваннем быў горад Кукійнойс. Яго князем быў Вячка. У 1207 годзе Вячка просіць у Рыгі ваеннай дапамогі супраць літоўцаў. Гэта каштавала Кукійнойскаму князю паловы сваіх земляў. Акрамя таго, з гэтага часу у Кукійнойсе знаходзіўся атрад нямецкіх рыцараў. У 1207 годзе дружына князя Вячкі нечакана нападае на аддзел крыжаносцаў, што стаяў у Кукійносе. 17 рыцараў забілі, 3 удалося ўратавацца ўцёкамі. Вячка заклікае полацкага князя ісці на Рыгу, бо па яго разліках біскуп Альберт мусіў у гэты час пакінуць горад. Аднак сустрэчныя вятры затрымалі Альберта, і той вярнуўся. Даведаўшыся пра вялікія сілы біскупа, Вячка вырашае спаліць горад і адысці ў глыб полацкай зямлі. Так крыжаносцы яшчэ больш замацавалі свой уплыў на падуладных полацку землях. З гэтага часу над беларускімі землямі заставалася небяспека ад рыцараў-крыжаносцаў. Хоць часам узаемадносіны усталёўваліся нават прыязныя, тым не менш практычна ўсе ўладары Вялікага княства Літоўскага ад Міндоўга да Вітаўта былі вымушаны змагацца з крыжаносцамі. Барацьба працягвалася з пераменным поспехам. Найбольш значныя перамогі адбыліся на возеры Дурбе ў 1260 годзе і пад Псковам у 1322-1323 годах. Акрамя гэтага, палачаны бралі ўдзел у бітвах на Няве і на Чудскім возеры. І гэтак працягвалася да 1410 года. 15 ліпеня 1410 года пад мястэчкам Грунвальд сустрэліся войскі Тэўтонскага ордана і аб'яднаныя сілы Польшчы і Вялікага князя Літоўскага. Гэтая бітва ўвайшла ў гісторыю як адна з найбуйнейшых у сярэднявечнай Еўропе. Войска ордэну, якім кіраваў вялікі магістр Ульрых фон Юнгенген, налічвала каля 27 тысячаў чалавек. Армія была добра ўзброена, у тым ліку і гарматамі. Мела багаты баявы досвед. Аб'яднаныя войскі вялікага князя літоўскага Вітаўта і караля польскага Ягайлы налічвалі каля 31 тысячы чалавек. Бітва скончылася поўным разгромам ордэнскага войска.
Загінулі 18 тысяч нямецкіх рыцараў, воінаў і чэлядзі, у тым ліку і вялікі магістр. Праз 3 дні з-пад Грунвальда саюзныя войскі накіраваліся на сталіцу ордэна замак Мальбарк. Аднак двухмесячная аблога не прынесла ніякай карысці. Спачатку Вітаўт, а потым і Гайла вымушаны былі вярнуцца дадому. Хоць ордэн і існаваў яшчэ некаторы час, аднавіць былую моц ён ужо не змог. Барацьба Вялікага княства і польскага каралеўства з Тэлтонскім ордэнам працягвалася ўжо дыпламатычнымі шляхамі.